Падчас дэбатаў спікер Координаційнай рады Артем Брухан задаў пытанне Святлане Шацілінай, а чаму Анатолій Лябедзька не балатуецца і не ў спісах аб'яднанай грамадзянскай платформы. Яна адказала, дзякую ёй за гэта, але разам з тым, раз гэта прагучала ў пабліку, лічу неабходным дапоўніць гэты адказ. Так, я не балатуюся. Чаму? Па-першае, я дарацца Светланы Ціхановскай па парламенцкай супрацы і конституцыйнай рэформе. Гэта азначае, што я мушу быць роўна аддалены ці роўна прыбліжаны да ўсіх фракцый груп у Координацыйнай радзе. Калі я буду часткай адной з гэтай фракцыі, то гэта ўжо канфлікт інтарэсаў. Па-другое, як гэта гучыць можа не дзіўна, але знаходзішся па-за межамі Координацыйнай рады, я магу рабіць шмат больш для самой Координацыйнай рады. І гэта не тэорыя. Падзялюся проста канкрэтнымі прыкладамі. Вось сёння шмат хто гаворыць пра працу Координацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. А як усё пачыналася? Пачыналася з нашай лабісцкай працы, каб была прынята рэзалюцыя, раз. Па-другое, каб там была фармулёўка, якая легітымізуе дэмакратычныя сілы. Канкрэтная сітуацыя – гэта Координацыйная рада у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І сама ініцыятыва, і рэзалюцыя, і фармулёўка, падкрэслюю, гэта наша праца, у тым ліку і мая. Па-другое, люксембургскія рашэнні. Пра гэта ведаюць дасведчаныя людзі, актывісты. Люксембургскія рашэнні – гэта таксама наша ідэя, наша прапанова, наша праца з парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, з парламентам Люксембурга, арганізацыя канферэнцый, падбор экспертаў, выпрацоўка рэкамендацый для парламентаў і дэпутатаў. Гэта ўсё ёсць тое, што мы практычна зрабілі. І гэта першы прыклад такой сістэмнай працы. Ну і трэцяе, это можа такі чалавечы аспект. Я падкрэсліваю, што Координацыйная рада – гэта кандыдат у протапарламент. Гэта яшчэ не протапарламент. А яшчэ я кажу, што гэта школа парламентарызма. Дык вось, вобразна кажучы, у мяне такіх школаў ці такіх парламенцкіх універсітэтаў два. Верховны Савет 12-го склікання і Верховны Савет 13-го склікання. То бок у мяне досведа хапае больш чым. І я не хачу займаць чыесьці месца. Хай нехта там будзе, хай вучыцца парламентарызму, а я магу толькі пажадаць усім спісам поспехаў і поспехаў нашай супрацы разам дзеля Беларусі.